нядзельным эфіры тэлеканала Віцебск выніковая інфармацыйная праграма 7 дзён. Сёння 16 ліпеня ў студыі Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Увесь тыдзень горад жыў фестывалем. Славянскі базар у Віцебску закружыў у віхуры падзей не толькі жыхароў і гасцей, а і нашых карэспандэнтаў. Хроніка міжнароднага форуму мастацтваў і не толькі ў нашай праграме. У цырымоніі адкрыцця 26-го міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску прыняў удзел прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Под знаком союзной державы Беларуси и России державный секретарь союзной державы Рыгор Рапота ознакомился с работой завода радиодеталей «Монолит». Віцебск прымаў удзельнікаў 19-го конгресса русской прессы. Яго удзельнікі абмеркавалі праблемы развіцця сродкаў масавай інфармацыі і пазнаёміліся з развіццём абласнога цэнтра. Эканамічная бяспека краіны была галоўным пытаннем павесткі дня выязнога пасяджэння пастаяннай камісіі Савета Рэспублікі нацыянальнага сходу Беларусі, якое прайшло ў Віцебску. Новы этап уступнай кампаніі пачаўся прыём дакументаў у вышэйшыя навучальныя ўстановы Беларусі. Гран-пры дзіцячага музычнага конкурсу «Віцебск-2017» заваявала прадстаўніца Беларусі 12-гадовая Марыя Магільная. Прывітальныя словы прэзідэнтаў, уручэнне ўзнагарод і зорныя канфузы. 26-й міжнародны фестываль мастацтва ў «Славянскі базар» у Віцебску урачыста адкрыўся. Уся 6-тысячная зала летняга амфітэатра на працягу некалькіх гадзін жыла ў адзіным рытме. Чым запомніцца цырымонія адкрыцця, раскажуць нашы карэспандэнты. Форум мастацтваў заўжды адкрываюць пры поўным аншлагу, і гэтая традыцыя нязменная, як і прывітальныя словы удзельнікам фестывалю ад кіраўніка краіны. Александр Лукашенко сёлета адзначыў важнасць славянскага базару ў Віцебску для культурнага адзінства краін. Форум на працягу дзесяцігоддзяў збірае сяброў і служыць міру і ўзаемаразуменню. Искусство не знает границ. Оно сближает народы, роднит души и сердца. Под летним витебским небом встречаются многочисленные друзья со всех концов земного шара. Именно ради этого вспыхнула, и вот уже более четверти века сияет звезда славянского базара, который впитал в себя сердечность, доброту и величайшую гостеприимность белорусов. Упершыню сёлета менавіта падчас урачыстага адкрыцця фестывалю ўзнагародзілі пераможцаў дзіцячага музычнага конкурсу. 12-гадовай беларусцы Марыі Магільнай гран-пры ўручыў прэзідэнт. Адна з традыцый фестывалю шанаваць артыстаў, чыя творчасць умацоўвае сяброўства паміж краінамі. Сёлета спецыяльную ўзнагароду праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення прэзідэнт уручыў народнай артыстцы Грузіі і России Тамары Гварцетэллі. Здесь, в Витебске, прошли мои первые крупнейшие концерты с маэстро Мишелем Леграном. Здесь много лет мы бок о бок работали с нашими белорусскими, украинскими, польскими, сербскими, болгарскими друзьями. Я вам всем благодарна. Судьба мне подарила любовь белорусского народа, и это любовь взаимная. Я вас люблю. Спасибо большое за оказанную честь. Спасибо вам. Прывітальны ліст удзельнікам і гасцям славянскага базару ў Віцебску накіраваў прэзідэнт России Владимир Путин. Асабіста павіншаваў форум з адкрыццём прэзідэнт Молдовы Игорь Дадон. Bună seara, dragi prieteni! Vă salut din partea poporului Republicii Moldova. Привет, Беларусь! Этот конкурс уже доказал и завоевал свою позицию всемирно известного. Именно с этой сцены уходили в большое плавание знаменитые артисты из десятки стран, включая из Республики Молдова. Все это стало возможным благодаря гостеприимству белорусского народа. На гэтым афіцыйная частка цырымоніі адкрыцця завяршылася, і на сцэну пачалі выходзіць айчынныя і замежныя артысты. Кожнае выступленне шматтысячная зала сустракала з уласцівай віцебскай публіцы цеплынёй і шчырасцю, а самі зоркі не маглі ўтрымацца ад добрых слоў у адрас віцебскага фэсту. Праздник дружбы, праздник мира, и прекрасно, что этот фестиваль объединяет наши братские народы в наше очень непростое время. У вас потрясающие люди. Спасибо вам огромное. Вы сделали меня, я думаю, всех артистов и жителей, и гостей города счастливыми.
Спявачка Слава выпадкова парвала на сцэне сукенку, Наві-бэнд праспявалі песню, вядомую ўсім пасля Еўрабачання. Крыс де Бург звярнуўся да гледачоў па-руску і сарваў авацыю залы за сваю «Леді ін рэд». А разам з Рыгорам Лепсам, якому давялося закрываць канцэрт адкрыцця, стоячы спяваў увесь летні амфітэатр, не ўтрымаўся і падпяваў нават кіраўнік краіны. Вольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны, Віцебск. Цырымонія ўзняцця сцяга фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску дала сігнал для афіцыйнага адкрыцця форуму. Гэтая традыцыя з'явілася летась. Вялікае палотнішча з нязменнай сімволікай форуму «Васільком» развіваецца над флагштокамі краін-удзельніц. Сярод іх і дзяржаўны сцяг Грузіі. Прадстаўніца гэтай краіны Тамара Хварцэтэлі атрымала імянную зорку на алеі уладальнікаў спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення. Як гэта было, раскажа Віктор Праліч. У другі раз у праграме форуму «Славянскі базар» асобным пунктам пазначана цырымонія ўзняцця сцяга. Гэта афіцыйны старт як сігнал парахода, што форум адпраўляецца ў культурнае падарожжа. Узняць палотнішча даверылі міналагоднім трыумфатарам фестывалю мастацтваў, уладальніку гран-пры міжнароднага конкурсу маладых выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2016» Алексею Гросу і пераможцы 14-го міжнароднага дзіцячага музычнага конкурсу расіянцы Насці Гладзілінай. Приезжая сюда, ты окунаешься в те же самые эмоции, которые ты испытал, и они были для меня очень большими, очень значимыми, поэтому для меня это важно, и каждый раз ты находишься в такой некой эйфории. Ну, это классная площадка, я всегда ее любил. Мое первое самое выступление состоялось именно на этой площадке. Пасля ўзняцця сцяга журналісты і мінакі накіраваліся да плошчы Зорак побач з галоўнай фестывальнай пляцоўкай. Тут чакалі ўладальніцу спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення Тамару Хварцэтэлі. Зорка заслужанай артысткі Расіі і Грузіі цяпер назаўсёды прапісалася ў Віцебску. Я вам очень благодарна за признание, за любовь, за теплоту. Все эти годы мы хотели, чтобы был мир на нашей земле. И нашим оружием является только музыка. На этой сцене в Витебске звучало столько прекрасной музыки. И я рада и счастлива, что сегодня мне оказана такая честь, и я действительно становлюсь частью Славянского базара, частью Витебска. Спецыяльная ўзнагарода праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення ўручаецца з 2009-го. У розныя гады яе лаўрэатамі станавіліся творцы з Беларусі, Расіі, Украіны, Азербайджана. Сёлета гэты спіс папоўніла прадстаўніца Грузіі. Славянскі базар яшчэ раз падкрэсліў, што сапраўднае мастацтва не мае межаў і заклікана аб'ядноўваць людзей розных краін і нацыянальнасцяў. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск. Фестывальны Віцебск прымаў удзельнікаў 19-го сусветнага кангрэсу рускай прэсы. Напярэдадні яго удзельнікі ў Мінску абмяркоўвалі праблемы развіцця сродкаў масавай інфармацыі і дзяліліся думкамі аб прыярытэтах сучаснай цывілізацыі. Віцебская вобласць прапанавала гасцям пазнаёміцца з развіццём Віцебска і Полацка. Старшыня Віцебскага гарвыканкама Віктор Нікалайкін расказаў аб гісторыі горада і сучасных дасягненнях у эканоміцы і сацыяльнай сферы. Адказаў на пытанні журналістаў. Медыяпрафесіяналы адзначылі, што тэма стварэння, якая з'яўляецца галоўнай у ідэалогіі Беларусі, павінна стаць вядучай для сучасных СМИ. Белоруссию мы очень любим, потому что уютная, красивая, такая доброжелательная страна. Ну и первое, главное впечатление вот вчерашнего дня, первый день был у нас вчера рабочий, это, конечно, выступление вашего президента, который очень точно все расставил по местам, и отношение к СМИ, и вообще место СМИ в этом мире. И проблемные точки обозначил, те, которые нас прежде всего волнуют. Это, конечно, интернет, который вытесняет бумагу. Технологический прогресс последние годы не дает нам покоя. Вот, и надо за современными цифровыми технологиями постоянно двигаться вперед. Это подстегивает наш технический уровень, мы это делаем. Вот. Но, с другой стороны, есть и проблема этики журналистской деятельности. Это тоже важная проблема взаимоотношений профессионалов и
мы можем так сказать, блогеров. Никто ничего против блогеров не имеет, но профессиональные журналисты все-таки отличаются прежде всего ответственностью. Журналісты 19-го сусветнага кангрэсу рускай прэсы сталі ўдзельнікамі мерапрыемстваў міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску і дапамаглі гораду паставіць новы фестывальны рэкорд. З іх прыездам колькасць прадстаўнікоў СМІ ўзрасла на 200 чалавек, а прадстаўніцтва краін павялічылася да 52. А тым часам на славянскім базары ў Віцебску працавалі не толькі ўдзельнікі журналісцкага кангрэсу. Больш за 500 карэспандэнтаў з розных краін свету асвятляюць усе падзеі фэсту мастацтваў. Настасья Броўка сустракалася з калегамі і працавала на першай прэс-канферэнцыі фестывалю. Летапіс фестывалю ствараюць журналісты. Менавіта з прэс-цэнтра па свету разлятаюцца тэлевізійныя сюжэты, газетныя рэпартажы і пасты ў блогах. Сёлета яго адкрыццё пачалося з падвядзення выніку працы на мінулым віцебскім форуме. Лепшыя журналісты і фотакарэспандэнты атрымалі ўзнагароды ад Міністэрства інфармацыі і дырэкцыі славянскага базара. По-доброму порадовало то, что отметили не только за материалы, за интервью с артистами, репортажи с концертов, творческие отчеты, но еще отметили за материалы про Витебск, про нашу страну. Это, конечно, радует. И, наверное, для всех журналистов это возможность познакомиться с Беларусью, открыть что-то новое. Супрацоўнікі тэлерадыёкампаніі «Віцебск» працуюць на міжнародным форуме з моманту заснавання. Здымалі яшчэ фестываль польскай песні. Галоўны рэжысёр ТРК «Віцебск» па сумяшчальніцтве і галоўны генератор творчых ідэй на студыі Сергей Орлов. Сёлета яго адзначыла і Міністэрства інфармацыі Беларусі. Приятно, что они отмечают ту работу, которую делает региональное телевидение. Спасибо, то же самое, очень приятно всегда получать награды от наших партнеров, наших друзей, дирекции фестиваля. Ёсць сярод журналістаў і тыя, хто не прапусціў ніводнага фестывалю. Міжнародны прэс-цэнтр для іх не толькі праца, але і месца сустрэчы старых сяброў. А ў памяці, як быццам гэта было учора, самыя першыя фестывалі. Я как телевизионный работник гостелерадио еще, я очень многому училась у витебского телевидения в программе «Рандеву со звездой». И мы даже брали эти программы не только на Беларусь всю, но и на страны СНГ давали, потому что потрясающая журналистика в Витебске, которая очень многому учит. На першай прэс-канферэнцыі міністр культуры Рэспублікі Беларусь Барыс Святлоў адзначыў, што Витебск становіцца сусветным цэнтрам фестывальнага руху, а форум «Славянскі базар» – популярны бренд нашай краіны. Кожны год мы імкнемся рабіць нешта новае і пры гэтым яшчэ і захаваць тыя формы, якія былі напрацаваны раней, каб фестываль заставаўся фестывалем. Таму у нас дзіцячы конкурс, конкурс дарослых, але ж маладых выканаўцаў, адкрыццё, закрыццё. На фестивале часто зарождаются новые традиции, которые потом вырастают в крупные проекты. Это проект «Фест уличного искусства», который привлек внимание огромного количества молодых уличных музыкантов, художников, перформеров, театральных коллективов. Причем я уверен, что многие из них уже на данный момент являются высокопрофессиональными коллективами. Падчас сёлетняга фестывалю пройдзе больш за 130 разнастайных праектаў. Толькі ў летнім амфітэатры каля 20 яскравых шоу. Настасья Броўка, Александр Петровецкі. Навіны, Витебск. Пад знакам саюзнай дзяржавы прайшоў другі дзень 26-го міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Госць мерапрыемстваў – дзяржаўны сакратар саюзнай дзяржавы Рыгор Рапота. Традыцыйна дзяржсакратар наведвае не толькі фестывальныя мерапрыемствы. У гэты раз Рыгор Рапота азнаёміўся з работай віцебскага завода «Монолит» і адказаў на пытанні журналістаў падчас прэс-канферэнцыі. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Віцебскі завод «Монолит» у праграме візіту дзяржаўнага сакратара саюзнай дзяржавы не выпадкова. Сёння прадпрыемства адзінае ў Беларусі і вядучае ў СНД сярод вытворцаў шматслойных керамічных кандэнсатараў. Па выніках мінулага года адгружана прадукцыі на суму звыш за 12 мільёнаў рублёў. Пры гэтым амаль чвэрць інавацыйная. Каля 96% ідзе на экспорт, у асноўным на расійскі рынок і ў краіны постсавецкай прасторы. Предприятие это совершенно выпускает конкурентоспособную продукцию по сочетанию цены и качества, по гарантийным срокам, по, так сказать, современности той продукции, которую выпускает на уровне мировых стандартов. В этом, собственно, ее ценность. Вот это вот как раз пример удачного сочетания, так сказать, ответственности инвестора и государственного аппарата, который
поверил в него, предоставил условия для того, чтобы развиваться. Вот мы теперь имеем суперсовременное производство, которое может выполнять практически любые задачи в оборонной и гражданской сфере. Вопыт віцебскага завода «Монолит» па паспяховым супрацоўніцтве з расійскім інвестарам патрабуе вывучэння і распаўсюджвання ў саюзнай дзяржаве, адзначыў Рыгор Рапота. Получили вчера истинное удовольствие наблюдать за динамикой развития конкретного предприятия, но в этом я усматриваю и некую общую тенденцию развития республики и развития российско-белорусских отношений. Возможно, это стало только в силу одной причины, даже двух, может быть, причин. Первое, туда пришли люди, которые знают, как эту задачу решить. И второе, они вышли на рынок с такой продукцией, аналогов которой на постсоветском пространстве практически нет. Поэтому они стали лидером в определенной технологической, так сказать, нише. У структуры гандлёва-эканамічных абменаў паміж Расіяй і Беларусю вялікую долю займае экспорт не толькі тавараў беларускай сельгасвытворчасці, але і высокатэхналагічнай і навукаёмістай прадукцыі прамысловасці краіны. «Монолит», на думку Рыгора Рапоты, якраз адпавядае гэтаму высокаму стандарту, неабходнаму для канкурыравання на рынку. Ёсць у гэтым і заслуга мясцовых органаў улады, якія далі зялёнае святло інвестару. Рост гандлёва-эканамічнага супрацоўніцтва аб'ёму тавараабароту паміж Расіяй і Беларуссю за першы квартал года склаў 26% у параўнанні з мінулагоднім перыядам. Хочацца спадзявацца, што гэта стане устойлівай тэндэнцыяй. Навукова-тэхнічнае супрацоўніцтва прынцыпова важна для адносін паміж нашымі краінамі, адзначыў Рыгор Рапота. Сейчас хорошее решение принято. Оно не связано с бюджетом союзного государства, что нас радует, потому что он у нас уже просто вообще небольшой. Это создать инжиниринговый центр совместный по станкостроению. Причем россияне откровенно признают, что по многим позициям в этой области белорусы находятся впереди, тут есть чему поучиться. Зараз распрацоўваецца прапанова ўвесці прэмію саюзнай дзяржавы ў галіне навукі і тэхнікі. Аднак навукова-тэхнічны прагрэс немагчымы без прагрэсу ў сістэме адукацыі. Пошукі форм супрацоўніцтва вядуцца і ў гэтай сферы таксама, адзначыў дзяржсакратар. Па традыцыі, нягледзячы на дождж, Рыгор Рапота прыняў удзел у цырымоніі складання кветак і вянкоў да мемарыяльнага комплексу гонар савецкіх воінаў-вызваліцеляў, партызан і падпольшчыкаў Віцебшчыны. Далей у праграме наведванне музея сядзібы Іллі Рэпіна з Драўнёва і круглы стол па тэме мастацкая і літаратурная спадчына будучым пакаленням. А вечарам у летнім амфітэатры любімая песня ансамбля «Сябры» на канцэрце «Саюзная дзяржава запрашае». Юлія Устінова, Александр Рындзін, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Віцебск і горад-герой Волгоград Расійскай Федэрацыі падпісалі пагадненне аб супрацоўніцтве у эканамічнай, навукова-тэхнічнай і сацыяльна-культурнай сферах. Міжрэгіянальнае супрацоўніцтва важная складаючая расійска-беларускага рознабаковага ўзаемадзеяння. Аснова падпісанага пагаднення была закладзена падчас візіту старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва яшчэ вясной. Выгады супрацоўніцтва ўзаемныя. Сотрудничество с Беларусью у нас достаточно теплые отношения давно складываются. Вы знаете, в Волгограде проходит 4 раза в году постоянно ярмарки белорусских товаров. Более того, существует открытое акционерное общество «Беларусь-Россия». Более того, в торгово-промышленной палате города Волгограда заключены договора с крупными предпринимателями Беларуси по сотрудничеству и в области экономики и промышленности, главное. И вы знаете, эти связи уже плодотворно сказываются. Почему? Потому что какая бы ни была дружба, но когда она подкреплена хорошей экономикой, от этого становится только лучше. Яшчэ адна дамоўленасць аб супрацоўніцтве па выніках візіту старшыні аблвыканкама Мікалая Шарснёва была падпісана паміж свабоднай эканамічнай зонай Віцебск і асобай эканамічнай зонай Лотас Астрахані. Акцэнт дакумента зроблены на развіццё вытворчага і лагістычнага патэнцыялу тэрыторый. Распрацоўкай і выпускам інавацыйных прэпаратаў для лячэння анкалагічных захворванняў цяпер займаюцца ў Віцебскай вобласці. У Бешанковічах адкрыўся міжнародны навукова-вытворчы комплекс. Тут вырабляюць аналагі сусветных лекавых сродкаў для лячэння злаякасных пухлін. Пра унікальную вытворчасць і міжнароднае партнёрства ў барацьбе з анкалогіяй наш карэспандэнт Настасья Броўка.
Сучасны высокатэхналагічны комплекс у Бешанковічах – вынік дзяржаўнага і прыватнага партнёрства. Ён пабудаваны, спраектаваны і створаны пры садзейнічанні экспертаў-кансультантаў з краін Еўрапейскага Саюза і СНД. Мы не только инвестировали сюда, мы принесли и процессы управления, и международные связи, и международные рынки. Это на Нативиту мы смотрим как не краткосрочный проект, это долгосрочный проект. И я всегда подчеркиваю, что это международная компания. В Беларуси производство, будет и логистика, будет и внешние рынки. Поўны цикл вытворчасці ў адпаведнасці з еўрапейскім стандартам і унікальнае для Беларусі абсталяванне. Участак па вытворчасці цвёрдых лекаў, які зроблены з ужываннем ізаляваных тэхналогій. Акрамя гэтага, тут плануюць займацца і навуковымі распрацоўкамі. На бліжэйшыя 4 гады асноўныя інвестыцыі ў навуку. Сейчас мы работаем с рядом компаний из России, из Кубы по разработке новых инновационных лекарственных средств, участвуя и организовывая клинические испытания у нас в Беларуси. Таким образом, мы приобретаем незаменимый опыт, который нам в дальнейшем будет нами использоваться для производства лекарственных препаратов. До з'яўлення вытворчасці ў Бешанковічах асноўную частку лекаў для онкахворых краіны імпартавалі, куплялі іх за кошт бюджэту. А вось з адкрыццём вытворчасці ў Беларусі препараты сталі таннейшымі, пры гэтым захавалі еўрапейскую якасць. Те моноклональные антитела, уже которые даже зарегистрированы Нативитой, они позволили нам снизить стоимость закупки противораковых лекарственных средств в 2016 году на $10 миллионов. В портфель лекарственных средств, который, в общем-то, будет выпускаться на этом предприятии, состоит из препаратов, которые, в общем-то, входят сегодня в современные схемы лечения, в том числе онкологических заболеваний. Амбіцыйныя планы кампаніі не абмяжоўваюцца беларускім рынкам. Сёлета прадпрыемства пачынае рэгістрацыю лекавых сродкаў у краінах Еўрасаюза. Усяго ў сферы экспартных інтарэсаў каля 15 краін. Настасья Броўка, Александр Петровецкі. Навіны Бешанковіча. На працягу 2 дзён у Віцебску працавала пастаянная камісія Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь па міжнародных справах і нацыянальнай бяспецы. Яе ўдзельнікі азнаёміліся з работай некалькіх вытворчых прадпрыемстваў горада, сустрэліся з кіраўніцтвам вобласці. Наша здымачная група даведалася, якія пытанні абмеркавалі на выязным пасяджэнні. Віцебск стаў першым з абласных цэнтраў Беларусі, дзе наладзілі выязное пасяджэнне пастаяннай камісіі. Усё таму, што ў яе складзе гендырэктар Віцебска аблгаза Пётр Шэршань. Калег ён найперш знаёміць з уласным прадпрыемствам. Вытворчыя паказчыкі, умовы працы персаналу, музей газавікоў. Госці ўражаныя і пераходзяць да абмеркавання галоўнага – эканамічнай бяспекі краіны. Мы хотели бы познакомиться с тем, что в Витебске делается в этой сфере, с особым упором на развитие производственной базы, на внедрение высоких технологий, инноваций. И поэтому эту тему мы будем обсуждать и будем результаты этого обсуждения использовать для выработки рекомендаций, и в том числе те, которые будем реализовывать в рамках наших контактов с российскими партнерами. Пытанні супрацоўніцтва з Расіяй прыярытэтныя і падчас сустрэчы членаў пастаяннай камісіі з кіраўніцтвам вобласці. Намеснік старшыні аблвыканкама Олег Мацкевіч агучвае, што перашкаджае экспарту нашай прадукцыі за мяжу. Забароны Россельхазнагляду і утылізацыйны збор, які павялічвае кошт тавараў і робіць іх неканкурэнтнымі. Суразмоўцы обещают разобраться. Вопросы структурных изменений в экономике, замещение той продукции, которая уже имеет прошловекового технологического уклада, наметки по тому, как структурировать эту экономику в плане снижения тех больших объемов, которые занимают у нас нафтана, энергетика, чем замещать, как замещать, что производить, какое технологическое оборудование для этого нужно, как работать с кадрами, с их обучением. То есть все вопросы по структурному изменению экономики и наращиванию диверсификации экспортных поставок. У Віцебскім медуніверсітэце тэма супрацоўніцтва з Расіяй працягваецца. Цяпер у кантэксце сумесных навуковых праектаў. Ім неабходнае пэўнае заканадаўчае рэгуляванне. Пра гэта і расказваюць членам пастаяннай камісіі пасля экскурсіі па універсітэце. Это большие проекты в рамках фармацевтического кластера, медико-фармацевтического нашего регионального, совместно с Санкт-Петербургской академией фармации. Это совместные проекты по
развитию и созданию новых лекарственных средств на основе растительного сырья. Это проект союзного государства, уже где участвует наш университет и также наши коллеги из России. И помимо этого наши возможности дальнейшего сотрудничества в сфере производства лекарственных препаратов. У другой половине дня члены постоянной комиссии Совета Республики Национального сходу Республики Беларусь по международных справах и национальной бяспецы ознайомились с деятельностью навукова-практычнага центра по выращиванию племянной живёлы и вытворчасці молока у Мазалова ГАЗ, а таксама наведали прадпрыемства «Энергокомплект». Ольга Шмаргун, Кирилл Кайсберг, Леонид Табола, Навины, Витебск. Пяцёрку буйнейшых падаткаплацельшчыкаў Витебской области складаюць Витебскэнерго, Нафтан, лікёрагарэлачны завод Прыдзвіння, Витебскаблгаз и Белвест. Гэтае прадпрыемствы за студзень-май бягучага года забяспечылі трэць бюджэту рэгіёну, што ў грашовым эквіваленце складае 540 мільёнаў рублёў. Між іншым, 75% паступленняў в области сфарміраваныя дзякуючы падаходнаму падатку, акцызам, падатку на прыбытак, дывідэнтам, зямельнаму падатку. Каля 20% поступления от плательщиков недзяржаўнай формы ўласнасці. Витебск и Орша увайшлі ў топ-15 гарадоў і пасёлкаў Беларусі з самым высокім коштам зямлі. Дзяржкамітэт па маёмасці завяршыў кадастравую ацэнку земляў. Так, 1 квадратны метр у Витебску каштуе 22 рублі 68 копеек. Гэта ў 7 разоў танней, чым у сталіцы. А ў Оршы крыху больш, чым 12 рублёў. У Витебскай вобласці землі ў сельскай мясцовасці каштуюць ад 24 до 76 копеек за метр квадратны. І гэта таксама ў разы меней, чым у сталічным рэгіёне. Зараз гарадскія раённыя выканкамы рыхтуюць рашэнні аб зацвярджэнні вынікаў кадастравай ацэнкі зямель і будуць улічваць іх пры падаткаабкладанні з 1 студзеня 2018 года. На прошлой неделе президент Беларуси подписал указ о государственной поддержке граждан при строительстве жилья. Теперь в стране появятся государственные адресные субсидии. Как будет работать новая система финансирования льготного жилищного строительства и о других финансовых новостях нам расскажет заместитель начальника Центра розничного бизнеса дирекции Белинвестбанка по Витебской области Сергей Гундерак. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, Ольга. Субсидия будет предоставляться гражданам ежемесячно во время кредитования, а ее величина может меняться при изменении состава семьи очередника и ставки рефинансирования. Для предоставления средств государство будет привлекать не только бюджетные ресурсы, но и ресурсы банковской системы. Список коммерческих банков, предоставляющих подобные кредиты, скоро будет определен. При этом условия по кредитам банки будут определять самостоятельно. В настоящее время ставки по всем видам кредитов сохраняются на минимальном уровне. Так, в мае средние ставки по кредитам физических лиц составили 14-15% годовых. Одним из новых направлений в кредитовании становятся специальные предложения для определенных категорий граждан. Такие кредиты, как правило, отличаются более привлекательными условиями по сравнению с остальными. Белинвестбанк, в свою очередь, уже сегодня предлагает выгодные условия кредитования для действующих сотрудников и пенсионеров силовых структур. А сейчас о курсах валют. В течение недели курс белорусского рубля вел себя нестабильно, то ослабевая, то укрепляясь к основным иностранным валютам. Однако пятничные торги завершились для белорусского рубля долгожданным укреплением к доллару и евро. Таким образом, курс американской валюты составил на сегодня 1 рубль 96 копеек, курс евро снизился до отметки в 2 рубля 24 копейки. Для российского рубля окончание текущей недели принесло подорожание к белорусскому рублю. По итогам пятничных торгов он составил 3 рубля 29 копеек за 100 российских рублей. На этом у меня все. Хороших вам финансовых новостей. Спасибо, Сергей. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. На гэтым тыдні пачаўся прыём дакументаў у вышэйшыя навучальныя установы. Толькі ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава сёлета плануецца набраць 626 абітурыентаў на бюджэтную форму навучання і амаль столькі ж на платную. Упершыню будзе весціся набор на спецыяльнасць міжнароднае права. Пра адметнасці ўступнай кампаніі 2017 Інна Кірыенкава.
Ужо зранку, як толькі расчыніліся дзверы універсітэта, ля вучэбных аўдыторый выстраіліся чэргі. Па ўсім відаць, юнакі і дзяўчаты канчаткова вызначыліся з выбарам будучай прафесіі. Я вучилась в ухаранской школе. Мой наставник белорусской мовы Людмила Викторовна Ободова. Я вельми ее люблю. Она вельми добра дала мне белорусскую мову. Вось такого наставника яшчэ трэба пошукать. Я рада, что моя дочь осознанно решила в выборе своей профессии. Я очень довольна. Спецыяльнасць праграмнае забеспячэнне інфармацыйных тэхналогій, набор на якую вядзецца ўжо 3-й год, стала адной з папулярных. Як і летась, конкурс абяцае таксама быць высокім. Паступаюць сюды не толькі юнакі, каму даспадобы IT-тэхналогіі. Мне всегда нравилась информатика. Класса с 8-го, наверное, я решила, что хочу быть программистом. И то есть я ходила на дополнительные занятия, факультативы, и мне всегда это нравилось и было интересно. Мы ожидаем большой конкурс на филологическом факультете. Это, конечно, специальность романо-германская филология. Конечно же, на юридическом факультете, особенно с учетом вот этой нашей новой специальности международное право. На факультете математики и информационных технологий на специальности IT-плана, а также на педагогическом факультете, на художественно-графическом факультете. Сёлета на выбор абітурыентам прапаноўваюць 30 спецыяльнасцяў. Канчаткова вызначыцца са сваім выбарам ім неабходна да 17 ліпеня. Гэта апошні дзень падачы дакументаў на бюджетную форму навучання. Самый короткий срок определен для выпускников профильных классов педагогической направленности, которые с этого года могут поступить без вступительных испытаний на определенный перечень педагогических специальностей. Но для этого они должны пройти собеседование. Последний день подачи заявления на собеседование 14 июля. Залічэнне на бюджетную форму навучання будзе весціся до 24 ліпеня ўключна. Прэферэнцыі атрымаюць пераможцы рэспубліканскіх алімпіяд, а таксама выпускнікі школ, медалісты. Спісы будучых студэнтаў-платнікаў стануць вядомымі 4 жніўня. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск. Новы дзіцячы садок на 200 месцаў адкрыўся ў Глыбокім. Ва ўрачыстай цырымоніі прыняў удзел старшыня Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Уладзімір Андрэйчанка. Сучасны будынак узведзены ў новым жылым мікрараёне па вуліцы Паўночнай і дазволіць забяспечыць месцамі ўсіх дашкольнікаў мікрараёна. У дашкольнай установе створана 60 працоўных месцаў, на якія будуць працаўладкаваныя таксама работнікі аптымізаваных сёлета устаноў адукацыі раёна. Першы камень у падмурак дзіцячага садка быў закладзены ў верасні 2014 года. Актыўная фаза будаўніцтва стартавала ў сакавіку 2015. Агульная сума фінансавання каля 6 мільёнаў рублёў. На Віцебшчыне актыўна развіваецца сістэма дзяржаўнага сацыяльнага заказу. Асноўным яго выканаўцам выступае Беларускае таварыства Чырвонага крыжа, якое заключыла дагаворы на аказанне медыка-сацыяльных паслуг насельніцтву ў 7 раёнах вобласці. Наш карэспандэнт Інна Кірыенкава пабывала ў Лёзнінскім раёне і пацікавілася, як гэта адбываецца на практыцы. Па прафесіі медыцынская сястра Ірына Гаркава ў Цэнтры медыка-сацыяльнай дапамогі таварыства Чырвонага крыжа пачала працаваць амаль 8 гадоў таму. Сюды можа звярнуцца любы жадаючы, каму артэрыяльны ціск памераць, а каму проста пагаварыць і адвесці душу. Наогул псіхалагічная дапамога самая галоўная ў рабоце, заўважае Ірына. Бабушки, да, они, конечно, уже меня очень давно знают, они ко мне привыкли. Вот, и они очень часто о своей жизни рассказывают все. Делятся там какими-то интересными моментами. И получается, что здесь даже больше времени на это затрачивается, потому что просто так же не придешь, сразу сделаешь укол и до свидания. Понятно, что это нужно побеседовать. 3 гады таму тут сталі практыкаваць медыка-сацыяльныя паслугі на даму. У Ірыны на абслугоўванні 8 пацыентаў. Іх яна наведвае штодзень. З сабою і этанометр, фандаскоп і прэпараты першай неабходнасці. Прыходу Ірыны заўсёды рады. Яна выслухае, кажа першасную медыцынскую дапамогу і штосьці карыснае парэкамендуе. Здравствуйте. Здравствуйте. Как ваши дела? Ничего, потихонечку, слава богу. Ждете? Ирина Антоновна бывает очень часто, на каждую неделю, а другой раз бывает неплохо, так она, даже позвоню, она приходит. Всегда померяет давление, спросит, как состояние.
Если что-то надо, лекарство какое-нибудь, так у них там есть волонтер. Если надо что-нибудь принести или убрать, так другой раз она помогает. Большасць пацыентаў Ірыны людзі састарэлага ўзросту, многім нават цяжка ўжо рухацца. Таму ў сваёй рабоце яна актыўна выкарыстоўвае новыя методыкі лячэння і рэабілітацыі, у прыватнасці кінестетикс, новая практыка ў доглядзе за людзьмі з абмежаванымі магчымасцямі. Больной человек либо становится активным и самостоятельным уже в повседневных действиях, либо уже как реабилитация восстанавливает уже свои возможности, которые он утерял когда-то. А что для ухаживающего персонала, это то, что он сохраняет свое здоровье, помогая. Там уже мы ищем варианты, как поднять этого пациента. На кожнага падапечнага заведзена медыцынская карта. Строгі ўлік медыка-сацыяльных паказчыкаў дазваляе адсочваць дынаміку стану здароўя. Пагаршэння няма, а значыць, ёсць толк у нашай рабоце, заўважае Ірына. Наогул, аказанне медыка-сацыяльнай дапамогі перспектыўны накірунак таварыства Чырвонага крыжа, якое намераны развіваць і далей. Это уход именно за детьми-инвалидами. Тоже уже появился социальный заказ. Сейчас будет социальный заказ развиваться в таких, как ВИЧ-инфекция со следующего года. Но немножко нужно законодательство менять. Например, чтобы заказ был по работе с ВИЧ-инфицированными, нужно изменения в закон об особо опасных инфекциях вносить. Валанцёры таварыства Чырвонага крыжа заўсёды гатовы дапамагчы таму, хто ў гэтым мае патрэбу. Інна Кірыенкова, Александр Прыстаўка, навіны Лёзна. Бясплатны Wi-Fi тестируюць на чыгуначных вакзалах Віцебска, Оршы і Полацка і аўтобусных маршрутах абласнога цэнтра. Правайдарамі выступілі вядучыя мабільныя аператары Беларусі. Зараз спецыялісты актыўна назіраюць, наколькі карыстаецца попытам такая паслуга. Ноу-хау ацаніў Віктор Праліч. Чакаць цягнік і адначасова трымаць сувязь з сябрамі па сацыяльных сетках, быць у курсе апошніх навін інтэрнэту і нават аддалена працаваць. Цяпер усё гэта можна рабіць прама на чыгуначным вакзале Віцебска. Каля месяца таму тут з'явіліся указальнікі Wi-Fi. Падобныя кароткія надпісы сталі такімі чаканымі для аматараў глобальнай сеткі яшчэ на станцыі Оршы і Полацак. Пакуль, праўда, у тэставым рэжыме. У нас пользуются активно, пассажиры используют для информации, как расписание движения поездов, ну и, будем так, личных потребностей. Они действуют пока в тестовом режиме. Значит, на вокзале станции Витебск беспроводная сеть работает с 12 июня. С 25 июля, значит, будет введена в коммерческую эксплуатацию. Глобальная сетка інтэрнэту становіцца звычайнай справай у грамадскім транспарце Віцебска. Пакуль бясплатна загрузіць старонку сайта можна толькі ў аўтобусе па 10-м маршруце. Для гэтага неабходна знайсці кропку доступа «Free автобус» і ўвесці нумар свайго тэлефона. Пасля таго, як прыйшло смс-кодам, пасажыру трэба прайсці актывізацыю, якая зойме некалькі секунд, і вялікі свет інтэрнэту на вашым мабільным тэлефоне як мінімум да канца паездкі. Аднак тут галоўнае не праехаць свой прыпынак, жартуе віцяблянка Алеся Іванова. Гэтым маршрутам яна карыстаецца часта і была прыемна здзіўлена такім ноу-хау у грамадскім транспарте. Это очень удобная функция. Я рада, что наконец-то в общественном транспорте и до общественного транспорта, точнее, добрался Wi-Fi. Доступ да інтэрнэту абсалютна бясплатны, дачасова скарыстацца ім могуць да 80 чалавек. Зараз спецыялісты вывучаюць, наколькі падобная паслуга запатрабавана гараджанамі. Смотрим, чем люди пользуются, какой трафик более востребован. То есть либо это видеоконтент, либо это соцсети. У перспектыве, кажуць спецыялісты, апазнавальныя знакі з надпісам Wi-Fi з'явяцца і на іншых папулярных аўтобусных маршрутах, але тут ужо, як кажуць, усё ў руках саміх пасажыраў. Віктор Праліч, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Першы выставачны праект славянскага базара ў Віцебску прэзентавалі выставы гравюр «Вялікі Рэмбрандт. Сапраўдныя шэдэўры генія», творы 1643-1665 гадоў. Выстава ўключае ў сябе 69 рэдкіх гравюр вялікага галандца і з'яўляецца нацыянальным здабыткам Італіі. Гэтая калекцыя належыць да аднаго з буйнейшых прыватных збораў графікі ў Еўропе. Это большая удача, это большая редкость, потому что подобные произведения, они обычно расписаны на музейные пространства на 3 года вперед. И вот нам удалось, в общем-то, выхватить в такой горячий сезон эти работы и представить их жителям Витебска и, конечно же, гостям со славянского базара.
Работы майстра можна ўбачыць у Віцебскім мастацкім музеі. Віцяблянам сапраўды пашчасціла, бо карціны вялікага галандца звычайна бачаць толькі гарады-гіганты са шматмільённым насельніцтвам. І пасля віцебскай экспазіцыя накіруецца ў Кітай. Арыгінальныя залататканыя паясы 18-19 стагоддзяў можна ўбачыць у Віцебску ў дні славянскага базару. У мастацкім музеі адкрылася выстава «Залататканы шоўк. Бясцэнны па стварэнні». У экспазіцыі прадстаўлены 8 арыгінальных паясоў, уключаючы адзін слуцкі, і вырабленыя ў іншых мануфактурах Рэчы Паспалітай, Францыі і Расіі па тыпу слуцкіх. У вырабах выкарыстана арыгінальная шаўковая нітка, якую прывозілі на нашы землі па шаўковым шляху. Таксама срэбная і залатая ніткі, якія выпрацоўваліся па унікальных тэхналогіях. Асаблівасць слуцкага пояса ў тым, што ён ствараўся майстрамі ў беларускіх нацыянальных традыцыях. Тут ёсць і матывы беларускага нацыянальнага ткацтва, і ў афармленні, упрыгожанні элементы нацыянальнай беларускай флоры, васількі альбо валошкі, рамонкі, беларускія кветкі. Калі ўпершыню ў 20-х гадах слуцкі пояс, 25 слуцкіх паясоў убачылі на выставе ў Парыжы, то ўсе ахнулі, такія яны былі прыгожыя. Некаторыя слуцкія паясы дасягаюць у памеры до 5 метраў у даўжыню і паўметра ў шырыню. Сярод іх былі такія, як літыя паясы, асабліва знакамітыя, у якія ўплеталіся до 200 грамаў золата або срэбра. І калі іх пракатвалі пад прэсам, яны станавіліся такімі літымі, як бы з золата былі зроблены. Сёння слуцкія паясы з іх вытанчаным арнаментам, кампазіцыйнай гармоніяй і унікальнай тэхналогіяй вырабу – гэта нацыянальны здабытак Беларусі, гістарычны сімвал краіны. У беларускіх музеях захавалася ўсяго 5 поўных слуцкіх паясоў і столькі ж паясоў слуцкага тыпу, вырабленых за межамі Беларусі, а таксама 30 фрагментаў, у тым ліку і ў Віцебску. Убачыць гэтыя творы – унікальная магчымасць акунуцца ў аўру той эпохі. Арыгінальны сценавы роспіс полацкага спаса-преабражэнскага храма прадстаўлены ў Віцебскім мастацкім музеі. Усяго 11 фрагментаў манументальнага жывапісу, а таксама нагрудныя абразы, пломбы-пячаткі, крыжы, фрагменты плінфы і часткі тынкоўкі з фрэскавым роспісам з фондаў нацыянальнага полацкага гісторыка-культурнага музея-запаведніка. Выстава дэманструе складанейшы тэхналагічны працэс па расслаенні і кансервацыі насценнага жывапісу, якім упершыню скарысталіся беларускія і расійскія рэстаўратары падчас правядзення аднаўленчых работ. Адслоеныя фрагменты жывапісу яны змаглі нанесці на новую аснову, што дало магчымасць экспанаваць іх як асобныя мабільныя помнікі гісторыі і мастацтва. Для того, чтобы открыть фрески XII века, нужно было или уничтожить, или снять позднюю живопись. И вместе с российскими реставраторами, наши белорусские реставраторы, решили ее все-таки спасти и разработали новые уникальные технологии. На сегодняшний день технологий таких, в принципе, такие технологии не используются, но технологии отслоения очень больших площадей. Так вот, практически снято все, что было написано в Спасском храме, вот этом совершенно уникальном, поверх фресок в 1837 и 1885 году. Мало того, были отслоены между собой даже вот эти два слоя масляной живописи. Выстава сценапісу Спаса-Преабражэнскай царквы створана дзякуючы гранту Фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы культуры і мастацтва. Да слова, літаральна на днях стала вядома, што працэс таніроўкі, да якога зараз прыступілі спецыялісты ў Полацку, будзе таксама весціся за сродкі гранта. Мастакі, ткачы, ганчары і кавалі. Горад майстроў уже даўно стаў візітнай карткай міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Ствараюць атмасферу сапраўднага свята творцы з Беларусі, Расіі, Украіны і Латвіі. Сёлета свае вырабы прадстаўляюць больш за 350 майстроў. Ужо набыла сувенір «Хендмейд» і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Кошыкі з лазы і саломкі, беларускія народныя цацкі і маляванкі. Ніхто з гасцей фестывальнага Віцебска не застанецца без сувеніра з горада майстроў ці карціны з віцебскага вернісажа. Амаль 20 пляцовак для гандлёвых радоў агульнай працягласцю 10 кіламетраў.
Мы для людей сделаем праздник, и люди этим наслаждаются. Вот это самое главное, когда смотришь, когда детки танцуют здесь у нас, значит, когда приходят, фотографируются вместе с нами, с нашими изделиями, это же тоже радостно. Ну и, конечно, если еще и покупают что-то, то ты понимаешь, что, наверное, год прожил не зря. Глыбоцкі падворак адзін з самых яскравых і каларытных. Разам з народнымі умельцамі тут выступаюць і самадзейныя калектывы, якія будуць суправаджаць кірмаш на працягу ўсяго фестывалю. Больш за 20 дамоў рамёстваў з усіх раёнаў Віцебскай вобласці прадставіць сваіх майстроў на славянскім базары. Народныя умельцы да гэтага свята рыхтуюцца цэлы год. Вот эти корзиночки, сумочки очень нравятся деткам, девочкам особенно. Вот эта корзиночка пасхальная. С такой корзиночкой ходит в церковь. А самая маленькая корзиночка декоративная. Я так думаю, сюда можно поставить какой-нибудь букетик цветов, украсить интерьер. Мастак Дмітрый Сямітко ўжо 6 гадоў прыязджае на славянскі базар. Падабаецца творчая атмасфера. Гаворыць, што тут ёсць унікальная магчымасць абмяняцца вопытам і падзяліцца з калегамі арыгінальнымі ідэямі. А карціны мінскага мастака заўсёды карыстаюцца попытам. Организация фестиваля хорошая. Нам тут все вопросы организаторы закрывают. Если бы еще и погодные условия закрывали. Гости фестиваля предпочитают абсолютно разные картины, сюжеты, и от портретов до пейзажей. Сюда художники едут, вот, им это надо, им хочется показывать себя, показывать то, что они там делают. Вот. И исходя из того, что каждый год все равно это пользуется популярностью. Здзіўляцца фантазіі народных умельцаў можна бясконца. Так, у горадзе майстроў можна знайсці нават карціны, напісаныя рознакаляровымі стужкамі. Вкладываю душу в эти работы, поэтому говорят, они энергетичные. Так что приходите, покупайте, любуйтесь, получайте удовольствие. Самое главное, с любовью. Маляўнічыя пейзажы і авангардныя партрэты. Больш за 100 мастакоў прыехала сёлета на віцебскі вернісаж. Усе яны працуюць у розных стылях і накірунках. Віцебскі вернісаж дадае колеру, палітру міжнароднага фестывалю мастацтваў. Кожны майстар пакідае свае штрыхі на агульнай карціне сёлетняга форуму. Настасья Брук, Александр Рындин. Навіны Віцебск. Марыя Магільная, прадстаўніца Беларусі на 15-м міжнародным дзіцячым конкурсе «Віцебск-2017», стала ўладальніцай гран-пры. Гала-канцэрт і ўрачыстая цырымонія ўзнагароджання прызёраў стала яркім акордам дзіцячага вакальнага спаборніцтва. Інна Кірыенкава аб юных талентах і іх прыхільніках. Для 21 юнага канкурсанта музычны конкурс ператварыўся ў захапляльнае падарожжа. На сцэне канцэртнай залы Віцебску ладарылі рок, поп, блюз, опера і джаз. Кожны канкурсант імкнуўся вызначыцца, быць непадобным на іншых. Таму і конкурс атрымаўся багатым на стылі, фарбы і эмоцыі. Вылучыць фаварытаў журы было вельмі складана. Прэтэндэнтаў на перамогу было некалькі, і барацьба паміж імі разгарнулася сур'ёзная. Ну просто молодцы все, хорошо очень подготовились. Где-то 5 или 6 детей, я говорю, таких, которых можно прямо сейчас уже отправлять на какой-то мировой большой конкурс, хотя уж куда выше. Славянский базар настолько раскрученный, интересный бренд, настолько красивый фестиваль. Уладальнікамі трэцяй прэміі прэстыжнага конкурсу сталі прадстаўніцы з Расіі і Македоніі Кацярына Крэтава і Марыя Спасоўска, а другую прэмію падзялілі паміж сабой Ержан Максим з Казахстана і балгарка Сесил. Першую прэмію журы адзінадушна прысудзіла прадстаўніку з Арменіі Эрику Макрчану. Внутри себя какая-то эйфория такая творится. И очень неожиданно, что именно славянский базар считается очень сильным детским конкурсом. Ну и для взрослых, конечно, тоже. И вот когда тебе вручают первое место, это так неожиданно. Кому ж достанецца галоўны прыз конкурсу? Нарэшце інтрыга вырашылася. Гран-при 15-го международного детского музыкального конкурса «Витебск-2017» награждается Мария Магильная, Беларусь! Беларуска Марыя Магільная была адной з фаварытаў конкурсу. Яе высокі ўзровень выканання, абаяльнасць і шчырасць пакарылі строгае журы. Гэта была дастойная перамога ва ўмовах жорсткай канкурэнцыі. Я сейчас чувствую гордость за нашу Беларусь.
то, что наконец-таки в нашей Беларуси появилась гран-при на конкурсе «Славянский базар» в Витебске. А еще я чувствую радость, конечно же, радость, то, что я победила. Ніводны конкурсант не застаўся без узнагарод. Ім былі ўручаны дыпломы і спецыяльныя прызы. Дарэчы, спецыяльны прыз ад заслужанай артысткі России, старшыні журы конкурсу Варвары, дастаўся прадстаўніцы з Украіны Ганне Камяковай. І няхай сабе для юных артыстаў вялікае падарожжа па дзівоснай музычнай краіне скончылася. Затое колькі ўражанняў самых яркіх і незабыўных яны пакінулі гасцям і удзельнікам славянскага базару. Інна Кириенкова, Леонид Табола, Навіны Витебск. Дыска-фолк «Вышыванка Бай» адкрыла дні моладзі на славянскім базары ў Віцебску. У гэтым годзе праграма мерапрыемстваў упершыню разлічана на 2 дні і прайшла пад агульнай тэмай «Беларусь – крыніца натхнення». Па традыцыі плошча Перамогі стала цэнтральным месцам правядзення Дня моладзі. Тут разгарнуліся разнастайныя пляцоўкі, майстар-класы, выставы дэгустацыі і фотасесіі. Віктор Праліч працягне тэму. Як не спрабавалі удзельнікі дыска-фолку «Вышыванка Бай» разагнаць музычнымі кілабітамі хмары, атрымалася слаба. Дождж, які ішоў на працягу дня, зрабіў сваю справу. Діджэям з усёй Беларусі прыйшлося на гэты раз заклікаць людзей здымаць не рукі, а парасоны. Сёлетнія дні моладзі на славянскім базары праходзяць на працягу 2 дзён. Асноўныя дзействы разгарнуліся ў суботу. Старт ім даў арт-парад моладзевых субкультур пад назвай «Беларусь у сэрцы маім». Сотні удзельнікаў з усіх рэгіёнаў краіны прайшліся па вуліцы Леніна. Ифуная Дималу, студентка Гродзенскага медуніверсітэта. Нігерыйка жыве ў Беларусі каля 3 год, а ў фестывальнай сталіцы ўпершыню. Будучы медак і цяперашняя міс зачаравання Альма-Матер нават у Віцебску прыцягнула многіх сваёй крэатыўнасцю. Фестиваль для меня разные культуры, разные танцы, песни и другие. Разные люди, честные люди, добрые люди и город красивый тоже. Адным з галоўных мерапрыемстваў Дня моладзі стала патрыятычная акцыя «Мы памятаем і ганарымся». Кветкі і вянкі да падножжа мемарыяльнага помніка воінам-вызваліцелям усклалі прадстаўнікі маладога пакалення беларусаў і ветэраны. Пасля афіцыйнай часткі плошча Перамогі аказалася ва ўладзе спартыўнай і таленавітай моладзі. Пачалі работу адразу некалькі пляцовак, сваё майстэрства і ўменне дэманстравалі прыхільнікі разнастайных субкультур і экстрэмальных відаў спорту. Это называется соревнование на роликовых коньках. Официальное название это называется фристайл-слалом. Также у нас представлены дисциплины, как фриджамп, которые вот на планке в высоту. Слалом это фигурное катание на фишках. Границы расширяются, и расширяются исключительно благодаря тому, что у нас очень талантливая молодежь. И уже в один день уместить вот всех талантов не получается. Именно поэтому мы впервые в этом году презентовали еще одно направление – молодежный парламентаризм. У нас состоялся открытый диалог. У нас приезжает молодежь из других стран и в арт-параде принимает участие, и выступает на сцене. Сёлетнія дні моладзі на форуме багатыя на мерапрыемствы з прыстаўкай упершыню. Парад маладых спецыялістаў, пашыраны харэаграфічны батл, свята народных гульняў і традыцыйных беларускіх забаў, свята гульні, а таксама моладзевая пляцоўка «Беларусь – наш родны дом». Кульмінацыяй моладзевага свята стане дыскатэка «Бітва діджэяў». Віктор Праліч, Александр Петравецкі, Навіны Віцебск. І, як адзначыў мой калега Віктор Праліч, гэта далёка не ўсё, што праходзіла на днях моладзі ў Віцебску. Між іншым, мерапрыемствы працягваюцца яшчэ і сёння. Для прыкладу, у славянскім забегу прымаюць удзел каля 3000 чалавек. А што адбудзецца на наступным тыдні, Віктор? Марафон спартыўных мерапрыемстваў у рамках славянскага базару збаўляе тэмп, аднак эстафету прымаюць яшчэ 2 форумы са спартыўным адценнем – вішнёвы фестываль у Глыбокім і Віва Браслаў. У вішнёвай сталіцы 19 ліпеня паспаборнічаюць прадстаўнікі дзяржорганаў, кіраўнікі прадпрыемстваў у эстафеце «Вішнёвая эліта» пройдзе яна на гарадскім стадыёне. Не менш цікавыя бэталі разгорнуцца ў Браславе. Сярод традыцыйных стрытбол, вейкбордзінг адбудзецца і чэмпіянат па перанясенні жонак. Удзельнічаць будуць 50 пар з усёй Беларусі. Пройдуць яны 22 ліпеня. Вольга, ці паўдзельнічаў ты ў такіх мерапрыемствах? Наўрад ці, Віктор, а вось у народных танцах мне нядаўна давялося паспрабаваць сябе. Турнір народных танцаў упершыню правялі на міжнародным фестывалі мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Для дзесяткаў танцавальных пар, якія вырашылі паўдзельнічаць у ім, не было ўзроставых абмежаванняў, а асабліва цікавымі атрымаліся адметныя рэгіянальныя танцы. Не змагла ўстаяць пад народную музыку і наша здымачная група.
Народныя танцы – гэта якраз тое, што дапамагае сагрэцца ў дажджлівы фестывальны дзень. На плошчы Свабоды сапраўднае фальклорнае дзейства з песнямі, жартамі і гульнямі. Для замежных гасцей форуму гэта сапраўдная экзотыка, таму яны не толькі з задавальненнем фотаграфаваліся з самадзейнымі артыстамі, а і першымі кідаліся ў скокі. Лявоніха, полька, кракавяк, месяц, кадрыль. Устаяць на месцы пад такую музыку і пры такой атмасферы аказалася проста немагчымым. Один из самых старожитных белорусских народных танцев называется «Падыспань». Ён лічыцца бытавым, танчылі звычайна, калі прыходзілі один до одного ў госці. Рухі элементарныя, аднак я для першага разу ўсё роўна блытаюся. У самадзейных артыстаў усё атрымлівалася больш прафесійна. Свае народныя калектывы на конкурс даслалі ўсе раёны вобласці. Пары падзялілі на 3 узроставыя катэгорыі. Самым юным удзельнікам па 16 гадоў, найстарэйшым за 50. У каждого района своя особенность. Там где-то ножка вправо, где-то ножка влево. То есть это не предугадаешь никогда. Вот, то есть у нас, например, барыня в каждом районе танцуется по-разному. У нас, например, барыня, там побольше присядок нужно. У кого-то барыня это притопы постоянные. Ну, «Падыспань» он раньше исполнялся во всех клубах. Это не то, что там особенно. Во всех деревнях, во всех клубах он исполнялся. Это как народный танец. Мой любимый танец – это кадриль. Он веселый, задорный. Ну, такой. Галоўнае падчас конкурсу паказаць адметныя асаблівасці менавіта свайго раёна. На гэта ў першую чаргу і звяртала ўвагу прафесійнае журы на чале з мастацкім кіраўніком заслужанага аматарскага калектыву «Сунічкі» з Лепельскага района Веронікай Хомбак. Удзельнікі кожнага района привезли свои адметныя танцы, ну и мне думается, что каждый на сцене покажет, як выконваецца кожны танец у іх, на іх спадчыне, вот, ну, танцы іх мясцовасці. Адметныя сёлета і падарункі. Пераможцы турніру народных танцаў атрымаюць дызайнерскія статуэткі ручной работы ад майстра з Бешанковічаў. Ольга Шмаргун, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Убачымся на наступным тыдні на тэлеканале Віцебск. Усяго добрага, да сустрэчы.